Паважаныя браты і сёстры, сёння мы распачынаем вось гэты вялікі тыдзень, які мы называем. Тыдзень, які папярэджвае нядзелю з мёртвых паўстання Езуса Хрыста. Сёння нядзеля, як у нас кажуць, вербная, пальмовая нядзеля. Нядзеля мукі Пана нашага Езуса Хрыста. Па-рознаму ў традыцыі гэты дзень мы называем. І дазвольце, што сёння мы, паслухаўшы муку Пана нашага Езуса Хрыста, затрымаемся над двома такімі невялічкімі фрагментамі, на якія я хацеў бы звярнуць увагу. Першы – гэта пачатак мукі Пана нашага Езуса Хрыста, якую мы пачулі, і другі – гэта заканчэнне. І на пачатку мы пачулі такія словы, што Езус Хрыстус прагнуў спажыць вячэру са сваімі вучнямі. У каментарыях, калі мы гэтыя словы чытаем, то той, хто каментуе, хто ведае гэтую габрэйскую мову, грэцкую мову, там ввогуле гучыць вельмі такія прыгожыя словы, што Езус прагнуў прагненнем. Інтэнсіўнасць была гэтага прагнення ў Езуса Хрыста. Ён не проста хацеў спажыць. Сёння мы прыйшлі ў касцёл. Мне здаецца, што гэта такое проста. Мы хацелі сёння прыйсці ў касцёл. Прыйшлі? Прыйшлі. А ці ёсць хтосьці, хто прагнуў? Напрыклад, 2 дні мы не бачылі вады. І хочацца нам напіцца гэтай вады, хоць паўшклянкі. Гэта ўжо ёсць прагненне. Некаторыя перажываюць такое прагненне штосьці з'есць. Бо кажуць, у пятніцу, калі мы нічога не спажываем, напрыклад, того мяснога, то неяк чалавек пачынае моцна перажываць. І кажа, хоць ты халадзільнік зачыняй на замок. Гэта ёсць прагненне. І Езус Хрыстус, калі сёння мы звяртаем на яго ўвагу, ён такім прагненнем прагне спажыць вячэру са сваімі вучнямі, з апосталамі. Ведаючы, што, як мы сёння пачулі, што і Пётр яго здрадзіць, ён ведаў. Юда, нават сёння гучалі словы Езуса Хрыста. Той, чыя рука на стале разам са мной спажывае гэтую вячэру. Ёсць тут. Ён гэта ведаў. Але ўсё ж такі у яго было гэтае прагненне спажыць. Што гэта азначае ў нашай такой штодзённасці? Па-першае, гэта тое, што Езус Хрыстус прагне быць разам з намі ў Еўхарыстыі, у святой імшы. Ён прагне быць разам з намі. Ён ведае, што мы недасканалыя. Ён бачыць нашае сэрца. Але з яго боку няма такой некай ляноты ці абыякавасці, што ўсё раўно яны мяне здрадзяць, все равно заўтра гэты згрэшыць гэтым грахом, гэтым грахом. Які ёсць сэнс? Мы часта так, калі разважаем. У нас ёсць нешта такое. Кажа, які сэнс гэтаму чалавеку дапамагаць? Які? Все равно змарнуе. На што 20 копеек даваць беднаму, які там на вакзале сядзіць? Все равно прап'е. Гэта мы так думаем. Але Бог так не думае. Ён, ведаючы нашыя слабасці, ён усё ж такі дае нам гэтых 20 копеек, образна кажучы. Дае нам гэтую ласку. Ён прагне быць з намі, застацца з намі. І нават калі мы сёння прыходзім на святую імшу, і сёння якраз прапускаецца гэты абрад пакаяння. Але ў кожную нядзелю што мы кажам? Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую ахвяру. Няўжо хтосьці з нас думае, што мы годныя скласці гэтую ахвяру?
Реально хтось із нас думає, що годний? Со мною разом із папом римським? Ні, може, хтось і так думає. Я так не думаю. Вось про гэтую годнасць, про якую мы говорим, нам вельмі цяжка здабыцца. Але варта ўсё ж таки, не гледзячы на нашу слабасць, трываць пры Езусе Христе. Паглядзіце, святы Пётр, што ён сёння сказаў? Да я. І сустрэў каго? Горнічную. І што? Да ну. Бог гэта бачыць. Але варта, так як святы Пётр, пацякла сляза. Сляза перапрашэння. Ён зразумеў сваю слабасць, ён зразумеў, што ён негодны, але ў сваёй слабасці ён хоча трываць пры вось гэтым Езусе Христе. Тут ёсць гэтае пытанне адносна нас, ці мы, разумеючы, усведамляючы сваю слабасць, хочам трываць пры Езусе Христе, пры гэтай ахвяры, сёння ўжо бескрывавай. Ці хочам? Я думаю, цяжка нам здабыць такое прагненне. Хоць можам. Але на прагненне нам хіба што цяжка здабыцца. Але вось жаданне ўзбудзіць можам. Гэта адно. І другі момант, на які хацеў бы сёння звярнуць увагу, гэта напрыканцы мы пачулі такія словы, што калі даканалася ўсё гэта, Езус Христус сканаў на крыжы, людзі, якія былі там, вярталіся дадому, б'ючы сябе ў грудзі. І толькі засталося некалькі чалавек, якія вось прыйшлі за Езусам Христом з Галілеі, некалькі жанчын. Паглядзіце, як многія людзі у нейкім зразуменні ўсё ж такі адчулі сваю слабасць, што памылку зрабілі, што зграшылі. У грудзі нават біліся. Але ўсё ж такі што зрабілі? Вярнуліся дадому. Адышлі ад Езуса Христа. І засталіся немногія, якія перажывалі ўсю гэту трагедыю. Можа, да канца не разумелі, што там адбывалася, што там за ахвяра. Але да канца былі, можа, не пры самым крыжы, можа, там 20 метраў, можа, 30 далей, але трывалі пры Езусе Христе. Вось гэта вельмі важна. І істотная справа ў нашым хрысціянстве. Што мы ўсе можам разумець нашу слабасць, але многія вяртаюцца дадому, кажучы, што ну да, нешта мы зрабілі не тое, але не засталіся пры Езусе Христе. Паглядзіце, сёння ў нядзелю пальмовую перапоўненыя касцёлы і цэркві. Касцёлы і цэркві. Паглядзіце, што ў Бярозе робіцца. І з цэркві і касцёлаў многія выйдуць дадому, б'ючыся ў грудзі, што мы грэшныя людзі, але а што мы зробім? І з гэтымі вербамі прыйдзем дадому і закінем за абраз. Хто застанецца? Немногія. Варта вось перад гэтай урачыстасцю з мёртвых паўстання Езуса Христа перасэнсаваць нашае хрысціянства. Гэта намінальны нейкі момант, ці гэта стыль жыцця. Што такое хрысціянства для мяне? Если мы сёння вось прыйшлі з гэтымі пальмамі толькі для таго, каб іх пасвяціць, ну, ці на ёсць дома эта пальма, ці на нема. Яна што, аберег? Яна не аберег. Яна што, клімат робіць нам які-то мікраклімат дома? Ну не. Злога духа адганяе. Серьёзна? Пальма адганяе злога духа? Гэта традыцыя наша. Мы прыходзім сёння, успамінаючы тыя падзеі, калі ўсе радасна віталі Езуса Христа ў Єрусаліме у нядзелю, а ў чацвер яго ўжо, у нядзелю віталі, у чацвер яго віталі, але ў пятніцу ён ужо памірае на крыжы. Гэта сёння мы так гістарычна
тыдзень раней успамінаем. Гэта ўспамін. Гэта яшчэ ёсць такі адзін момант, калі мы вось затрымоўваемся і адказваем на гэтае пытанне, што хрысціянства для мяне з'яўляецца чым? Чым? Некай ізюмінкай на торціку? Ці гэта проста мой стыль жыцця, гэта я. І я сёння ўшаноўваю Езуса Хрыста, у традыцыі прыносячы вербу, пальму. Няхай вось гэта такі кароткі каментар да тых слоў, якія мы пачулі. Няхай праз уздзеянне Духа Святога дапаможа нам можа перасэнсаваць. Ніхто з нас не святы. Як мы тут, тыя, якія знаходзімся, як і тыя, якія сёння нават і не падумалі пайсці ні ў касцёл, ні ў царкву. Ніхто з нас не святы. Абсалютна. Але ёсць момант, аб чым падумаць. Запрашаю, каб Дух Святы нас вырваў з нашай, можа, рэчаіснасці і сапраўды прывёў нас пад крыж, каб мы не ўцякалі, вызнаючы нават сваю грэшнасць, але адчуваючы сваю слабасць, там трывалі. Амен.